Эй! Что Оу, прочинайся, алло. моя голова Оу. за... Ого. Моя О. голова. О. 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 Ну ты нас и напужал, старый. Мы уже думали, что ты дуба дал. Правда, Жуфик? Наполохал ты нас, старий. Ми уже думали, що ти все. Гудбай, люлю. А на самой та справі нічого такого не відбулося. Ти просто був телепортований у інше вимірення. Що такого? А ти так розлегся, быццам би флюпелі скончилися у крамі. Правду ж кажу, Жуфік. Ти хто в огулі такий, де я знаходжуся? Чому ти виглядаєш як некий прусак, якому ставили зубний протез деда? А про фіолетову головку, подобную до паутинника фіолетового, я навіть казати нічого не хочу. Воу, мармишка синя, що ти тут розкричався? Коли б ми тебе кинули, ти би секунди у нашому світі не змог прожити. Так що давай, супокойся. Да як я тут супокоюся? Я не розумію, де я, хто ви такі? Чому ви виглядаєте, будто би вас наболівав некий шалений школярчик на перепинку? Де моя жонка? Де мой синок? Де мой камізелька? Все, ми зрозуміли. Давай ми тобі все розкажем. Хто ми, де ти, і ти трохи супокоїшся. Добре. Ой, коротей, мене зовуть... Что уже здарилося, Жуфик? Что за песня? А, гэта песня. Ну добре, зараз добрий момент, давай. Вось, старий, слухай і запамінай. Я Бінглі, ён Жуфік, мы лепшыя сябры. Ще быў наваджопсік, але ён не жывы. Все, мы французікі, жывем у Францыі. А калі ты будзеш тут, то мы цябе з'ядзім, пірі-пірі-пім-пум-пум. Ну як табе? Ой, хлопцы, гэта найагіднейшая песня, якую я чуў у сваім жыцці. А чуў я шмат чаго. Ха-ха, напрыклад, мой сынок Камізелька хадзіў на спевы, называецца, хацеў стаць спеваком. Жудасна атрымоўвалася. Мда. Добра, а распавядзіце, што за Францыя? Што гэта такое? А, ну Францыя гэта так называецца наше вымярэнне. Францыя ўвогуле гэта абрэвіатура. Поўная назва гэта Fractal Reality Across Non-Linear Continua of Existence. А чаму на ангельскай мове? У сэнсе на ангельскай мове. Ладно, проехали. Карацей, хлопцы, а можна скантактавацца з маім вымярэннем? Ну, вы разумееце, у меня там жонка, не ведаю, сын, жыццё прынамсі. Можна, ёсць нейкі спосаб такое зрабіць? Карацей, так як мы ў іншым вымярэнні, тут законы фізікі троху іншыя, таму проста бяры сваю далоньку, да носа яе ставіш і кажаш, што хочаш сказаць. І яно аўтаматычна там, не ведаю, твайму сыну скажацца, жонцы, да халера яго ведае, камусьці скажацца, але, ну, 100%, што скажацца. Ну, добра, я паспрабую. Сынок, ты павінен дапамагчы мне. Так, ну а гэта быў 5-й эпізод незвычайнага света Камізелькі і Жопсіка. Што магу сказаць? Дзякуй за агляд. Выбачайце, што, ну, серыі не выхадзілі, колькі там... Ну, не тое, чтобы так доўга, але 7 месяцаў. Ну, такое здараецца. Але новы эпізод тут, вы яго праглядзелі. Спадзяюся, вам спадабалася. Паставце, калі ласка, лайк, не ведаю, дызлайк, напішыце абавязкова каментарый і падзяліцеся гэтым ролікам са сваімі сябрамі, ці там, я не ведаю, з мамай, з татай, з бабуляй, з сястрой, сабакай, пакажыце кожнаму, і хай кожны падпішацца на гэты канал, каб яшчэ праз 7 месяцаў
ну можа і меней, а можа і болей, выйшаў 6-й эпізод незвычайнага свету камізэлькі. Не ведаю, што яшчэ сказаць. Дзякуй вялікі за агляд. Дзякуй усім тым, хто чакаў, хто з'яўляецца фанатам гэтага шаленства. На гэтым пакуль усё. Всем пока.